Ход будаўніцтва новага свінаводчага комплексу ў Гомельскім раёне праінспектаваў прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчын. Аб'ект разлічаны на 100 тысяч галоў адкорму за год, адзін з 4 запраектаваных у краіне. Гомельшчына стала першым рэгіёнам, дзе пачалі рэалізоўваць гэтую маштабную праграму. Запуск аб'екта запланаваны на 2027 год. Будынкі для пагалоўя ўжо набылі абрысы. Это новейший свинокомплекс с новейшими технологиями. Мы добавим и получим порядка 12 тысяч тонн свинины в год. Конечно, это наша экономика, это наша выручка. Ну и, соответственно, это наши новые рабочие места. На аб'екце ўсталююць найноўшае абсталяванне і забяспечаць больш за 20 ступеней санітарнай бяспекі. Мы приступили к строительству в ноябре прошлого года. Параллельно с этим велась проектная документация. Она на сегодняшний день собраны и смонтированы все 26 зданий для содержания поголовья. Дальше приступаем к отделке и параллельно будем приступать к монтажу оборудования. Здесь применены на этом свинокомплексе будут самые современные технологии. И много внимания мы уделили мерам защиты. Камплектаваць новы аб'ект будуць пагалоўем з нядаўна ўведзенага комплексу Уціўская ў Добружскім раёне. Выхад на поўную магутнасць дасць магчымасць забяспечыць унутраны рынак свінінай і скараціць імпарт.